Прывітанне, шаноўныя слухачы і гледачы Еўрарадыё. Мы ў жывым эфіры. Гэты стрым называецца «Культурная сядзіба» і 61 выпуск. Са мной на сувязі, як звычайна, сувядоўца культурнай сядзібы Алексей Сапрыкін. Прывітанне, Алексей. Прывітанне, Павел. Таксама вітаю ўсіх гледачоў, якія глядзяць гэты стрым на пляцоўках арт-сядзібы, ВКонтакце і ў Фейсбуку. А таксама вітаю нашу сённяшнюю госцю. Гэта Наталья Бабина. Беларуская пісьменніца. Наталка, прывітанне. Добрый дзень, вітаю ўсіх. Нагода, у нас, у прынцыпе, нагода для культурнай сядзібы гэта ўсё жыццё, але фармальная нагода гэта тое, што кніжка «Бодай будка» намінаваная на прэстыжную польскую прэмію «Ангелус». Хацелось бы паразмаўляць з спадарняй Наталкай, як прасунуць беларускую літаратуру, беларускую кніжку на польскі літаратурны рынок, ці абавязкова пісаць па-ўкраінску кнігу, каб яе заўважылі ў Польшчы. Ну, а таксама, спадзяюся, абмяркуем тое, як вось гэты грувасткі, агромны беларускі палітычны крызіс спускаецца на ўзровень асабістых чалавечых трагедый. Наталка, як я разумею, вы жывеце ў Ждановічах, недзе на поўначы Мінска, так? Добрый дзень яшчэ раз. Так, я зараз жыву ў Ждановічах. Родам я з Брэсцкага раёна Брэсцкай вобласці, таму вот у вас было у першым вашым запытанні такая нейкая подзіў, такое здзіўленне, што як гэта пісаць па-ўкраінску в Беларусі. Я хочу сказаць, што так, «Бадай будка» — гэта моя другая кніжка, другі роман. Першы роман «Рыбін горад» быў напісан беларускай мовою, дзяржаўнай мовою нашай краіны. А вось другі свой роман «Бадай будка» я сапраўды напісала па-ўкраінску, таму што украінская мова для мяне, як і для многіх жыхароў Брэсцкай вобласці, родная. Там да сих пор жывуць, Богу дзякаваць, украінскія гаворкі, і украінская мова гэта была тая мова, якую я увогуле толькі і чула да 7 год. Ось таму, менавіта таму «Бадай будка» была напісана украінскай мовай, выйшла украінскай мовай тут у нас у Беларусі, ва Ўкраіне, а праз год была перакладзена ў Польшы на польскую мову, і мне сапраўды вельмі прыемна было даведацца, гэта паведамленне прыйшло літаральна некалькі дзён таму, што яна там трапіла ў доўгі спіс літаратурнай сярэднееўрапейскай прэміі «Ангелус». Слухайце, ўсё ж такі я лічу, што я маю права на здзіўленне ў гэтым выпадку. Я, канешне, не тое, каб вось такі зацяты чытач беларускай літаратуры, але лічу, што я, ў прынцыпе, ў курсе таго, што адбываецца, нейкіх галоўных падзеяў, і сапраўды не часта пабачыш, даведаешся пра кніжку, напісаную ў Беларусі украінскай мовай. Але я так разумею, што для таго рэгіёна, дзе вы нарадзіліся, гэта цалкам натуральна, так? Так. Украінскамоўная літаратура ў Беларусі мае вялікія багатыя традыцыі, толькі з пэўных прычын у нас пра гэта мала вядома, мала пра гэта гавораць, а ўвогуле на беларускіх тэрыторыях многа пісалі украінскамоўныя пісьменнікі. Можна назваць, скажем, такога класіка беларускай літаратуры, як Дмытро Фальківскі, які быў родам з-пад Кобрына, або пісьменніка Федзера Одрача з-пад Пінска, які лічыцца ўвогуле ў свеце найлепшым пісьменнікам, які пісаў пра Палессе. Таму вот неяк так у працяг гэтай лініі кладзецца «Бодай будка». А скажите, калі ласка, а можа быць, вось цяпер з нашых сучаснікаў ёсць яшчэ якія-небудзь паэты ці пісьменнікі, акром вас, якія пішуць украінскай мовай? Вось мне толькі прыходзіць на ум Павел Капанскі, які пісаў шэраг сваіх вершаў па-ўкраінску. Павел Капанскі — гэта адзін з аўтараў беларуска-украінскага альманаху «Справа», які выдае таварыства украінскай літаратуры пры Саюзе беларускіх пісьменнікаў, адзін з нашых аўтараў. У кожны нумар нам дасылаюць вельмі многа твораў з прафесійных пісьменнікаў. Магу назваць такога Алеся Паплаўскага з Брэста. Ёсць много людзей, якія не з'яўляюцца прафесійнымі пісьменнікамі, а пішуць або украінскімі гаворкамі, або літаратурнай украінскай мовай.
Арсен Тэтэрук, магу назваць такога вядомага паэта і кампазітара, вельмі вядомага на Брэшчыне. Увогуле гэта тэма вялікая, і можна было б пра яе гаварыць доўга. Гэта сапраўды унікальная такая для Беларусі з'ява, і вартая таго, каб пра яе размаўляць. Ну, насамрэч, чарговы доказ, як на мою думку, таго, што Беларусь ніякая не стэрэатыпна маленькая краіна, не клачок зямлі у цэнтры Еўропы, а краіна, у якой у адным яе краі абсалютна натуральна размаўляць па-руску, па-беларуску і па-украінску. У іншай тэрыторыі могуць ведаць толькі рускую мову, на іншым краі добра валодаюць польскай, і гэтак далей, і гэтак далей. Кальбэм і літовішкай, Павелас. Ёсць. Да, так, я думаю, што і недзе на поўначы будуць размаўляць і на балтыйскіх мовах, а ёсць месцы, дзе добра разумеюць ромскую мову і гэтак далей, і гэтак далей. І краіна ў нас, карацей, абсалютна розная. Вялікая, і гэта не можа не цешыць. Ну, ўсё ж такі, вяртаючыся да таго, як менавіта я паставіў пытанне, спадарня Наталка, каб у Польшчы прасоўвацца, да? Як вы лічыце? Тое, што кніжка была украінскай мовай, гэта згуляла сваю ролю? Ці ўсё ж такі справа, найперш не ў гэтым, да? Вы знаете, я думаю, что, конечно, не. То, что книжка была по-украинску, это особливо, розницы тут не было. Скажем, «Рыбин город», до моей гордости, так само в свой час дошел до финалу. Премия «Ангелус» это было 10 год тому. У той час, а выиграла тогда этот конкурс спадарня Светлана Алексеевич. Я думаю, что для литературы важно найперш, якая гэта літаратура па сваіх якасцях, па сваім складзе. І вот што датычыцца бадай будкі, то тут, відаць, сыграла пэўную ролю тое, што яна была напісана ў 19 годзе, і такі спойлер невялікі яе сюжэту, дзеянне адбываецца там у нас на Берасцейшчыне, і ў адзін далёка непрыемны і непрыгожы і нецудоўны дзень адбываецца такое, што Беларусь губляецца з радараў свету. Над ёю вырастае такі пэўны купал, які не можа быць пранікаемы ні для каго, ні для хваль электрамагнітных, ні для летакоў, ні для людзей, ні для каго. І пад гэтым купалам адбываецца пэўная катастрофа, бо да ўлады прыходзяць неясныя, невядомыя нікому істоты пад назвай антыгомы. Ніхто не ведае, што яны з сябе ўяўляюць, але ў іх ёсць пэўная рыса. Яны абсалютна не людзі. Яны абсалютна не шануюць людзей, яны іх знішчаюць, яны прымушаюць сабе служыць, яны дабіваюцца нейкіх незразумелых для людства в Беларусі мэтаў, і пры гэтым гіне вялікая колькасць людзей. Гэта такі, нехта вызначае гэта як трылер, нехта назваў гэты раман сімвалічным, але чытачы з розных краін пісалі мне, што гэта было такое своеасаблівае перадбачанне ў тых падзей, якія мы маем, не знаю, што сказаць, няшчасце, трагедыю, гонар назіраць зараз у нас апошнія паўгады у Беларусі. Хаця калі людзі заўважаюць, што з'яўленне гэтага купала, гэта аналаг таго, як у нас адключалі інтэрнэт, і мы нічога не ведалі, і пра нас нічога не ведалі. Антыгомы, праводзяцца паралелі з жорсткімі дзеяннямі сілавікоў, з гэтымі збіццём, з катаваннямі, якія мы на наше нешчасце. Да, ведаеце, тут паралель выдатная і класная, таму што нават калі прачытаць, калі паглядзець калі паглядзець на сілавіка беларускага ў форме апранутага чорна у люстэрка, то мы прачытаем надпіс на яго форме наадварот жоўтымі літарамі, атрымаецца слова «хомо». Вось так. Нават мяне заўжды здзіўляла, канешне, як літаратары умеюць
ну я не ведаю, гэтага немагчыма ведаць, да? Але немагчыма прадказаць, немагчыма прадбачыць, але можна неяк угадаць, трапіць. Але гэта інтуіцыя можа нейкая Да, спрацоўвае інтуіцыя літаратура? працуе, да, Вы знаете, что гэта немагчыма паясніць. Таму што сапраўды, калі вот людзі сталі мне пісаць пра гэта, я подумала, а і правда, гэта выглядае так. Але, шчыра кажучы, для мяне самой усе гэтыя падзеі мінулага года былі абсалютна нечаканымі, і я глядзела на іх, вобразна кажучы, шырока расплюўшыўшы вочы і адкрыўшы рот. Я абсалютна не чакала нічога з таго, пра што краіна зараз праходзіць, пра што праходзіць наша грамадства. Ну, калі шчыра, я таксама. І гэта цалкам натуральна. Усе думалі нешта сваё, а атрымалася нешта трэцяе. Ну, не будзем распытваць, відаць, пра тое, што там далей было ў кнізе. Так? Я зноў-такі хачу зрабіць спойлер, усё скончылася добра, але якім чынам, нават не ведаю, ну не трэба рабіць спойлер. Будзе нейкае перадбачэнне. Але спадзяецеся, ці не? Спадзяюся на лепшае, спадзяюся на тое, што мы прыйдзем да перамогі, што ўсё будзе з нашай краінай добра і што усе тыя людзі цудоўныя, якія зараз церпяць, якіх зараз спрабуюць зламаць, яны ўсе у найбліжчым часе будуць на волі, будуць шчаслівымі. Ну тут мы само сабой падыходзім да таго, як вялікі крызіс робіцца, ператвараецца ў тысячы дробных, але ад таго не менш значных трагедый на ўзроўні сем'яў, на ўзроўні чалавечых жыццяў. І вось нездарма я згадаў зноў жа пра Ждановіча на пачатку праграмы. Хаця цяпер мне ўжо стала цікава распытаць вас і як там у Брэсцкім раёне змянілася жыццё людзей, што яны думаюць. Ну, але давайте пагаворым, наколькі я ведаю, адна з самых рэзанансных падзеяў вось канца мінулага тыдня, пачатка гэтага тыдня, гэта арышт і пачатак крымінальнай справы за ўдзел у пратэстах супраць маці 5 дзяцей Вольгі Ганкевіч, і яна якраз жыве недзе там у Ждановічах. Ну, Ждановічы, у прынцыпе, они не маленькія, да, але ну вось як гэта абмяркоўваецца недзе паміж суседзямі, што там адбываецца, як жыве? Вы ведаеце, што я таксама звярнула вялікую увагу на гэты выпадак, ну, менавіта таму, што жыву сама ў Ждановічах. Для мяне гэты выпадак гэта такі найвыразнейшы, найяскравейшы прыклад дзікасці, якая адбываецца ў нас зараз у краіне. Ёсць шматдзетная сям'я, 5 дзяцей. Наколькі я ведаю, Вольга афіцыйна мае званне маці гераіня. І вось я чытаю, скажам, у СМІ, у нашай Ніве, у іншых СМІ, чытаю гісторыю гэтай сям'і. І бачу, што гэта абсалютна шчаслівая сям'я, у якой дзеткі растуць у радасці. Бачу фотаздымкі вот гэтых шчаслівых дзетак. І шчаслівых бацькоў, натуральна. І шчаслівых бацькоў, да, гэта радасць, яна проста сочыцца з гэтых здымкаў, радасць сочыцца з гэтых аповедаў. І тут паралельна па тэлебачанні міліцыянт у шэрай форме з нерухомым, як бы высечаным з дрэва тварам, мовай суконнай пратакола гаворыць, што Вольгу затрымалі як злачынцу. І гэта такі кантраст для мяне, як для пісьменніцы, гэта вельмі цікавы кантраст, разумееце? Гэта нагадвае сітуацыю, калі у высцеленае пухам гняздзечка урываецца, спрабуе уварвацца нейкі драпежнік. Ну так, і для мяне, як для пісьменніцы, вельмі цікава гэта назіраць і абдумваць. Я ўжо казала, што за ўсімі падзеямі, якія адбываліся ў гэтым годзе, я сачыла проста, сачыла і все. Я не магла неяк адрэфлексаваць гэта так, каб... Бо мне казалі, вось, пішы, мы сведкі такіх падзеяў, пішы.
я не адчувала нейкага штуршка. І вот мне здаецца, што вот эта вот гісторыя Ольгі Залатар, яна якраз для мяне асабіста можа стаць вось такім штуршком для таго, каб нешта пералілася ў наступны нейкі твор, у наступную літаратуру. Увогуле, ведаеце, тое, вот, што зараз адбываецца, вот это вот такое показное запалохванне, да, показная такая, як это сказаць, рэпрэсіўнасць, калі дзяржава свядома ставіць сябе так, што гэта толькі рэпрэсіі, да, што гэта не нейкі сервіс для абслугоўвання грамадства, а гэта толькі вот рэпрэсіі, толькі спроба трымаць людзей у страху. Здаецца мне, што гэта ўсё будзе прыводзіць да супрацьлеглых результатаў. Мяне вельмі ўражвае, як раскрываюцца зараз людзі, як яны гавораць, як яны думаюць, як яны праяўляюць свае найлепшыя чалавечыя якасці. Это з аднаго боку, а з другого боку вот это вот аглабельная прапаганда, вот гэта запалохванне, і гэта, ну, настолькі вялізны кантраст, што гэта мяне як літаратара не можа не ўражваць. І ёсць пытанне? Ну, так, ёсць пытанне, спадарня Наталья. А як вось вы лічыце, гэта паказная, як вы кажаце, рэпрэсіўнасць, яна спрацоўвае ці не? Бо, ну, з аднаго боку, вось так, як вы кажаце, што ідзе нейкая контррэакцыя ў людзей, а з іншага боку, ўсё ж такі, ну, тыя ж там рабочыя, іншыя людзі, там, яны не могуць натуральным чынам сваіх патрабаванняў, там, стачачных, так, страйковых выказаць, і працягваюць працаваць, працягваюць хадзіць у крамы, працягваюць шыць сцягі, я не ведаю, чырвона-зялёныя, і іншае. Ведаеце што, вот адносна таго, якую рэакцыю выкліча гэта, тут цяжка нешта прадказаць, я не буду прадказваць, але мяне вельмі ўразіла літаральна учора. У Фейсбуку я пабачыла выказванне аднаго чалавека, гэта цесляр. Ну, ён робіць мэблю дызайнерскую, хлопец малады, які страціў гэты бізнес свой цеслярскі пасля гэтых всіх падзей. І ён напісаў такую фразу: «Усё самае галоўнае ляжыць па той бок страху». Я была страшна ўражаная глыбінёй гэтай думкі і дакладнасцю гэтай фармуліроўкі. Па той бок страху. І мне здаецца, што зараз вот гэты шлях на той бок страху праходзіць вельмі много людзей. Вы гаворыце пра рабочых. Я кантактую з многімі людзьмі, і як пісьменніца мне заўсёды цікава, можа гэта так трошечки порой бывае навязліва, але мне заўсёды цікава уступіць у контакт, нешта распытацца, пра нешта пагаварыць. І вы ведаеце, у мяне такое ўражанне. І сярод камунальшчыкаў, і сярод водаканальшчыкаў, і сярод сувязістаў, і сярод таксістаў 80% тых людзей, якія вельмі добра усведамляюць усё, што адбываецца, і яны ідуць на той бок страху. Хутчэй, павольней, але гэта дарога пракладзена, і па ёй ідуць людзі. Я просто могу прывесці купу таких вот розных размоваў з людзьмі, калі я бачу, што людзі ўсё вельмі добра разумеюць, і людзі не хочуць губляць сваю годнасць. І знаеце, сярод гэтых людзей, з якімі я размаўляю, ёсць і тыя, каго называюць прадстаўнікі сілавых структур. І вот, можа, мяне зараз тут нехта з нашых слухачоў раскрытыкуе за мягкацеласці, там што, але ведаеце, я і ў іх веру. Цытата, якая мне вельмі падабаецца і зараз успомнілася з роману Уилки Коллинза «Лунный камень». Даже полицейский офицер не хочет терять своего достоинства. Это по-іншаму, там, з іншай нагоды, але такая цытата, мне яна зараз згадалась. Вот эта годнасць чалавечая, вось гэты чалавечы дух, вот эта чалавечнасць, яна ва ўсіх. І у тым ліку у тых людзей, якія вот
силовых структур. І Але мне ж здаецца, разуменне што годнасці, яны- мне здаецца, у розных людзей яно рознае, і у тым ліку вось то, што вы кажаце, што вы сустракаецеся там і размаўляеце там з камунальшчыкамі, з працоўнымі, але ж яны працягваюць рабіць сваю працу. Яны лічаць, можа быць, яны лічаць гэта сваёй годнасцю. А тут не трэба, як это сказаць, прымітызаваць, не трэба спрошчана глядзець на гэта. Не трэба на гэта глядзець спрошчана. А навошта ускладняць гэта ўсё? А як гэта не ускладняць? Вы ведаеце, з аднаго боку ёсць людзі са сваёй годнасцю, са сваім разуменнем, што трэба мяняць краіну, што трэба да гэтага ісці. З другого боку ёсць рэпрэсіўны апарат, з трэцяго боку ёсць звычка працаваць. Ёсць і той факт, што немагчыма вот так вот взять, і ўсё, кінуць работу. Людзі просто привыкли до гэтай работы. Таму гэта непросто. І тут але я не магу адказаць на гэта ваше пытанне. Я дзялюся з вами сваімі назіраннямі, а зусім не хачу рабіць нейкіх тут заклікаў, да, або даваць нейкія рэцэпты, потому што я іх просто не ведаю. Але я знаю одно, што законаў гісторыі і сацыялогіі ніхто не адмяняў. У грамадства, якое варожа ставіцца да улады, і вот это варожае стаўленне, яно, у большасці людзей, гэта ўлада ўтрымацца доўга не можа. Іншая справа, потому што нават калі людзі працягваюць працаваць, то у кожнага з іх ёсць такая дуля ў кішэні, да, і яна расце, што калісьці гэтая кішэня ўжо будзе прарваная. І тут мы можам гаварыць і пра рабочых, і пра рэшту іншых людзей, да, іншыя слаі грамадства. Як гэта адбываецца, як гэта адбудзецца, я это абсалютна не магу сказаць. Але што вот этот працэс ідзе, я гэта назіраю. Вельмі цікавая і вельмі натхняльная прамова. Са свайго боку хачу сказаць, што раскрываюцца і характары людзей у іншым кірунку. Людзі, якія падтрымліваюць гэты рэжым, яны таксама сталі больш яскрава праяўляць усе свае якасці. Нехта пачаў паліваць брудам больш старанна апанентаў Лукашэнкі. Нехта, наадварот, больш хітры і праявіў свае здольнасці. Нехта выходзіць са сцягамі да амбасадаў, а пасля здае гэтыя сцягі ў офіс БРСМ. Да, то бок все гэта шыта белымі ніткамі. Нехта можа пабіць чалавека ў ліфце, яму нічога за гэта не будзе. Нічога за гэта не будзе. Гэта вось нехта яшчэ, які не пакарае, да, чалавека, які пабіў у ліфце іншага свайго суседа. Да? І ў гэтым плане мяне здзіўляе тое, што чалавецтва ўвесь час яна наступае на адны і тыя ж граблі. І ўсе, вось для мяне ёсць такі эталонны літаратурны твор, гэта «Чума» Альбера Камю, вось, дзе таксама вось у крызіснай, у вельмі цяжкай сітуацыі раскрываюцца характары людзей. Людзі змяняюцца, людзі здраджваюць, а іншыя, наадварот, знаходзяць стрыжань унутры сябе, а іншыя проста губляюць адчуванне жыцця і плывуць па цячэнні. Да? І мне здаецца, што тая кніжка, пра якую мы сёння размаўляем, «Бодай будка», гэта яшчэ адна таленавітая варыяцыя гэтага сюжэту. Як людзі паводзяць сябе ў вельмі крызісных, у вельмі незвычайных абставінах. І тое, што гэты сюжэт перанёсся да нас, у наш час, у нашу рэчаіснасць, гэта з аднаго боку цуд, з іншага боку трагедыя цэлай краіны, а з іншага боку гэта трагедыі і асобных людзей. Таксама вось пра які мы паразмаўлялі. Спадарня Наталка, так ўсё ж такі, Ждановічы як-небудзь рэагуюць на тое, што адбываецца? Ёсць нейкі розгалас? Ці кожны перажывае гэта ўнутры сябе? Канешне, рэагуюць. Ведаеце, Ждановічы тут жывуць вельмі самастойныя людзі, вельмі такія самадастатковыя. Калі мы сюды прыехалі 14 год таму, я звярнула ўвагу, што тут людзі трошачкі адрозніваюцца ад людзей, скажам, у Мінску. Канешне, людзі рэагуюць, канешне, людзі абмяркоўваюць, канешне, гэта многіх зачапіла, і я упэўненая, што ёсць падтрымка і сям'і Вольгі, і я упэўненая, што і саму Вольгу падтрымліваюць.
Я вельмі спадзяюся, што гэты прыкры выпадак все ж таки як найхутчэй будзе развязаны так, што Вольга апынецца на волі. Іма такое воля, вось, што воля будзе на волі. Вось, увогуле... Слухайце, але з іншага боку, як я разумею, не толькі вось такімі арыштамі ўлады апошнім часам праявілі сябе ў Ждановічах, і таксама ідзе нейкі наступ на беларускую мову, можна так сказаць. У вас, як я чуў, былі курсы беларускай мовы, здаецца, у бібліятэцы, так? Гэта было такое, я б не сказала, што гэта наступ на беларускую мову, тады было такое непаразуменне, што мы збіраліся для таго, каб вучыць беларускую мову, а гэта было расцэнена, што гэта можа быць нейкі пратэсны гурток. Так, але я думаю, што мы тут гэтае непаразуменне выправім і афіцыйна адкрыем тут у нас у Ждановічах курсы беларускай мовы. Мажліва, гэта будзе мова нанова, мажліва, гэта будуць нашы лакальныя курсы. Гэты працэс якраз у вырашэнні. І я тут якраз думаю, што з гэтым все будзе нармальна. Я спадзяюся, што зусім будзе ўсё нармальна. Так. Усе мы на гэта спадзяемся, што зусім ўсё будзе нармальна. Гэта была тая сітуацыя з моўнымі курсамі, калі, як кажуць, апаліўшыся, апёкшыся на малацэ, пачынаюць дзьмуць на ваду. Так. Але паколькі я зараз думаю, спадзяюся, што ўсё там вырашыцца, то я думаю, што можа потым калі-небудзь мы зможам яшчэ пагаварыць пра гэты працэс. Але пакуль каб не сурочыць. Добренька. А як змянілася жыццё за апошні год вось у Брэсцкім раёне, з якога вы паходзіце? Ці атрымліваецца у вас там бываць? І вось мы жыхары вялікага горада, у нас усе крыніцы інфармацыі пад рукой, у нас не вылазім са смартфонаў, паўсюль добрая сувязь. Мы ў курсе ўсіх падзеяў, можам рабіць высновы пад уплывам гэтай інфармацыі. А у невялікіх мястэчках, у вёсках, што адбываецца? Брэсцкі раён, я вам хочу сказаць, што гэта таксама не глуш далёка. Натуральна. Там валодаюць інфармацыя, як і тут. І жывуць там людзі таксама, як і мы. Абсолютно, калі вы так мінчане хочаце сябе адасобіць, то жывуць там людзі таксама, як і мінчане. Крыніцы інфармацыі ў ўсіх зараз адны і тыя ж, гэта найперш інтэрнэт, гэта незалежныя СМІ. Вось, і настроі такія самыя там, я скажу вам, што як і тут. І вы пыталіся яшчэ пра Ждановіча. Я таксама магу вам расказаць выпадак, які мяне страшна парадаваў і страшна ўразіў не так давно. Я з пошты пасылала грашовы перавод адной з затрыманых дзяўчынак, дзяўчынка-сірата. Не буду называць яе прозвішча зараз, але яна сядзіць ужо давно, і я вырашыла паслаць ёй грашовы пераказ. І на пошце, даю адрас, і там ён напісаны па-беларуску і па-руску. Паштарка кажа: вы ведаеце, у вас тут па-беларуску не зусім супадае з рускім, як пісаць? А я кажу: я толкам і не ведаю. Побач стаіць ля суседняга вакенца мужчына, кажа: я вам зараз дапамагу. Я чую, што вы в СІЗО пасылаеце, я таксама пасылаю ў Жодзіна, я вам зараз дапамагу. Ён в інтэрнэце спраўдзіў гэта прозвішча, і мы удала, і я, і ён паслалі гэтыя пераказы. То бок мы, не згаворваючыся, прыйшлі, і аказваецца, што адначасова у нашым пасёлку 2 чалавекі адпраўляюць паштовыя пераказы. Гэта таксама гаворыць пра тое, чым жывуць Ждановічы зараз. Спачуванне ахвярам, прага да справядлівасці, жаданне справядлівасці — гэта такія асноўныя чалавечыя якасці. Я цвёрда ўпэўненая, яшчэ больш упэўнілася за гэты год, што яны прытаманні украінскай мовы, па-беларуску забыла слова, прысушчы, яны прысушчы і беларусам таксама. Вось гэтым і жывуць Ждановічы, перажываюць, як і ўся краіна.
Слухайте, ну я хочу крыху сябе апраўдаць. Я абсалютна не хацеў закладаць у сваё пытанне ніякага снабізму сталічнага, да, Я пожартовала, я думаю, что вы на меня не покрывили. Да, але просто все ж таки уяўляецца, калі вы кажаце брэсцкі раён, там, а не Брэст, да, мне ўсё ж таки уяўляецца, ну, вёска, а я ведаю, што у той вёсцы, дзе нарадзілася моя матуля, там сувязь не тое, каб вельмі, ну, надзейная, да, і часам можаш хвіліны 3 чакаць, пакуль там адкрыецца які-небудзь сайт, нават Тутбай ці сайт Еўрарадыё. Вось, так што, ну, чыста на гэтым было маё пытанне, грунтавалася. Вось, але, ну, не хацеў нікога пакрыўдзіць. Вось, выснова якая? Ёсць салідарнасць, нават калі яна не выказваецца масава, часам сутыкаючыся з яе праявамі у абсалютна неспадзяваных месцах, разумееш, што ты не адзін і што лепшыя чалавечыя якасці, яны людзей не пакінулі, яны ў людзях захаваліся. І, ну, вось вы, Наталка, я так разумею, ідэалістка, да? Вы верыце ў тое, што ўсё ж такі добро, справядлівасць, эмпатыя, спачуванне, да, яны перамагаюць гэтых антыгомаў. Так, і ўсё ж такі, ну, немагчыма так, каб іх улада працягвалася вечна. Доўга, да, вечна не. А ў мяне іншая выснова ёсць, так. Трошкі. Я ведаеце, вось мы трошки абмеркавалі ваш роман і іншыя творы беларускія мяне падштурхнулі до такой думкі, што я вось баюся, што беларускія літаратары аказваюцца правымі. В плане таго, што яны прадказваюць будучыню Беларусі ў сваіх творах. А будучыня не заўсёды там бывае пазітыўнай, шчаслівай і ведаеце, і вось гэты страх ён існуе. Таму спадзяюся, ваш роман, Наталя, выйдзе па-беларуску таксама, калі яшчэ не выйшаў, і вось гэты шчаслівы канец, які вы нам распавялі, там ёсць. Ён, я так зразумеў, не вельмі шчаслівы. Я так зразумеў, што сітуацыя вырашаецца, але не вельмі шчаслівым чынам. З апісання са спойлера, які дала спадарня Наталка. Не спойлер, но ў канцы все будзе добра, Наталья. Спадарня Наталка, будзе ўсё добра ў канцы? Так, я упэўнена ў тым, што ўсё будзе добра. Нельга губляць аптымізму, і я, скажем, у стане асцярожнага аптымізму знаходжуся, таму што што б там хто не казаў, да, хто б там што не прапаведаваў у гэтых прапагандысцкіх сваіх перадачах, у прапагандысцкіх нейкіх інфармацыйных там закідах, мы живем сярод людзей. Ведаеце, калі я жыву ў Ждановічах і кантактую з людзьмі наўпрост, без пасярэднікаў, то мне не трэба паслугі спадарыні Ярмошынай ці яшчэ кагосьці, каб ведаць, што ў нас 90% прагаласавала за Святлану Ціхановскую. Калі я кантактую з людзьмі наўпрост, то я бачу іх настрой і бачу, што, ну, можа, 6% ёсць такіх людзей у нас, якія сапраўды актыўна падтрымліваюць тое, што зараз адбываецца, ім гэта нават падабаецца. Але ж такія людзі, яны заўсёды ёсць. А я яшчэ раз скажу, ніхто не адмяняў законаў сацыялогіі. Калі большасць хоча нейкіх зменаў, то гэтыя змены настануць, так ці інакш. Вось і все. Таму стойкасці нам, аптымізму і не паддавацца ні на якія, так скажем, правакацыі. Сябры, нягледзячы на тое, што мы ўжо, ў прынцыпе, так выйшлі на фінішную прамую, я згадаў, што мы ў жывым эфіры, і ў нас ёсць каментары, якія пакідалі людзі. Іх не шмат. Людзі дзякуюць за Рыбін горад. Вера Жыдаловіч піша, што чытала, спадабалася. Дзякуй. Ну і вось пытанне, якое задаў Алексей, і задае таксама Наталья Русецкая. Ці будзе бодай будка па-беларуску? Я думаю, што трэба адказаць на яго абавязкова. Ну, гэта пытанне не да мяне. Я б вельмі была б радая, калі б зацікавіўся нехта з беларускіх выдаўцоў
і прапанаваў мне выдаць бадай будку па-беларуску. Калі такая прапанова будзе, то я з вялікай ахвотай, з вялікім задавальненнем сама взялася за пераклад яе на беларускую мову і была бы шчаслівая, калі б гэта адбылося. То бок гэта быў бы нават не аўтарызаваны, а аўтарскі пераклад. Аўтарскі пераклад, да, бо сітуацыя такая, што я двумоўная, я пішу і па-беларуску, і па-украінску, і для мяне гэта будзе яшчэ адным такім выклікам трошкі. Пераклад гэта таксама мастацтва, гэта ж не механічная работа. Вось, і гэта будзе нейкае такое пэўнае перастварэнне. Я была б вельмі рада. Што ж, сябры, вельмі цікавую і незвычайную кніжку абмеркавалі мы сёння ў культурнай сядзібе. Раман напісаны па-ўкраінску, раман, які прэтэндуе на польскую прэмію «Ангелус», і раман, які яго аўтарка, пісьменніца Наталка Бабіна, гатовая сама перакласці на беларускую мову. Всё ж такі паўтаруся, на маю думку, гэта вельмі рэдкі выпадак, калі беларускі раман трэба перакладаць на беларускую мову. Да, і гэта круто, гэта новая прыступка. Да? У прынцыпе, мы пачыналі з таго, што в Беларусі можна знайсці ўсё ці амаль усё. І вось гэта ёсць таксама. Паралелі паміж гэтай кнігай і нашым жыццём, небяспечныя паралелі, нават насцярожваючыя паралелі. Мы таксама абмеркавалі, яны ёсць літаратурная інтуіцыя, якая дазволіла гэтыя паралелі правесці. Гэта таксама было вельмі цікава. І тое, як вялікі крызіс адбіваецца на жыццях простых людзей, звычайных людзей, якіх пасля твораў Чэхава пачалі называць маленькімі людзьмі. Так? Мы таксама пра гэта пагаварылі. Дзякуй вялікі, спадарня Наталка, што знайшлі для нас гэтыя 40 хвілінаў. Спадзяюся, што будзе беларускі пераклад бодай будкі. Я думаю, што яго не можа проста не быць. Вось, да пабачэння. Дзякую вам, да пабачэння, і дзякую, што вы зачапілі яшчэ тэму нашай суседкі Вольгі Залатар, таму што гэта сапраўды такая, яшчэ раз скажу, дзічайшая гісторыя, якую хацелася б, каб яна хутчэй скончылася. Гэтая тэма вельмі мяне хвалюе, і я спадзяюся, што яна... што тут спадзявацца? Калі шчыра, не ведаю ўжо, на што спадзявацца і якія прагнозы можна тут рабіць. Спадзяюся, што ўсё будзе добра. Гэтыя словы прагучалі вельмі шмат разоў за нашу праграму. Алексей Сапрыкін быў на сувязі са мной, з Паўлам Свярдловым. Разам з ім мы правялі гэту культурную сядзібу, нумар 61. Дзякуй усім, сябры, бывайце здаровы. Калі ўсё будзе добра, на наступным тыдні. пачуемся і пабачымся праз тыдзень. Да пабачэння.